У Менску адкрыўся новы рэстаран беларускай кухні, але увагу ён прыцягнуў не дранікамі, а назвай на шыльдзе. Рэстаран знаходзіцца на партызанскім праспекце, дзе раней тут доўгі час працавала Планета Піцца. Назва установы «Белы гусь». І гэта сапраўдная праблема. Па-беларуску гусь заўсёды жаночага роду, таму правільна было бы белая гусь. А самец гусь у беларускай мове – гэта гусак, то бок белы гусь – граматычная памылка. І яшчэ з вельмі непрыемным падтэкстам, бо пасля 20-го года лукашысты і іх боты выкарыстоўвалі фразу «жуе белы гусь» як здзеклівае перакручванне нацыянальнага лозунга «Жыве Беларусь». Ці гэта наўмысна, ці проста безграмотнасць, невядома, але асацыяцыі ўзнікаюць адразу. Да таго ж рэстаран пазіцыянуе сябе установай класічнай беларускай кухні, але беларуская мова там амаль не сустракаецца. Меню па-расейску, соцсеткі таксама. А што ж даюць? Дранікі, мачанка, калдуны. А зверху савецкая класіка кшталту аліўе і селядца пад шубай. І чамусьці запечаныя слімакі.